Ну так вось, iOS 16 — это новый iPhone. У меня есть гроши на машину. Я сижу на праце, и у меня мой телефон, а у меня iPhone, отказывается разблоковываться. И он просто такие: не Face ID, ничего не працуе. Я такі яго перезагрузіў, все добра. Сяжу і такі: а калі-то iPhone выходзіць. А гэта было 16 верасня. Ой, 16 верасня. Гляжу, 16 верасня, а у меня есть грошы на машину, то у меня телефон заглючыў. Мне здаецца, гэта знак. Мне здаецца, лепш набыць сабе машыну ўсё ж такі, чым... Не хочу я машину. Гэта стрэс. Гэта ўвесь час вельмі вялікі стрэс. А iPhone гэта... Хаця не, слухай, новы тэлефон увогуле, будь-якая новая рэч, гэта вялікі стрэс, бо першы час ты вельмі клапоцішся аб ёй. Ну, мне здаецца, першы тыдзень. Ты першы тыдзень яго ведаеш, складзеш, вось так вот вельмі акуратна. Слухай, я калі набыў сабе свой першы iPhone, я на ём змяніў, мне здаецца, 3 шкла. Бо я такі, як я яго? Я ж не хочу яго пакоцаць ці яшчэ нешта. Ён зараз у мяне летае па кватэры, як летак. А я яшчэ набыў яго бэушным. А потым я ўбачыў гэты факап з гэтым, як яго, дынамічны остраў. Ты бачыў гэта? Yes, sorry. Ты бачыў гэта? Не бачыў. Які факап? У чым факап? У тым, што яны показалі, як гэта ўсё працуе, як нататкі там добра, ўсё цудоўна, але калі яны ўзялі ў рукі яго, там прям бачна гэтую броў. Я вось хацеў сказаць пра гэта, таму што там же і селфі-камера, і іншыя індыкатары, і іх же бачна. Яно вельмі бачна, і яно выглядае так, нібы, ты на Android паставіў якуюсьці прыладу, каб яно ў цябе рабіла тое ж самае. І такі, я пачакаю, пакуль вы гэта выправіце, а потым ужо можа быць. Хаця ж ніяк не выправіць, таму што сам экран, ён же не такі чорны. Я таксама пра гэта хацеў сказаць, але яшчэ, ведаеш што? Мне не зразумела, навошта яны дадалі так шмат анімацыяў. Напрыклад, калі ў цябе працуе Face ID, то ў цябе з'яўляецца такая вялікая анімацыя на весь уверх экрана, і там вось гэтая анімацыя Face ID, навошта яна? Вы маглі зрабіць ее маленькай. Я разумею, што гэта маркеталагічны ход. Мабыць, і так. Гэта больш маркеталагічны ход, таму што айфону заўсёды трэба быць такім пазнавальным знакам, таму што вось, калі ты памятаеш, калі ў іх была кнопка, усе тэлефоны на іконках пазабражалі так, што вось ёсць тэлефон, і знізу кнопачка гэта маленькая. Потым з'явілася манабровь, і гэта быў тэлефон з манабровью. Зараз гэта будзе вось тэлефон з Dynamic Island. Далей, цікава, конечно, новы iPhone я сабе не збіраюсь набываць, хаця мне быў я вас не ведаю. Мне ўжо трэба было змяніць, таму што я карыстаюся сваім iPhone XR шмат часу, таму што я яго набываў, калі ён толькі выхадзіў, і вось да сіх уже некалькі гадоў прайшло, і мне ўсё добра. Я на ім і працую, таму што я раней працаваў у распрацоўкі iOS прылад розных, і мне было ўсё добра. Так, я ось таксама пакуль не ведаю, бо мне здаецца, мне зараз, калі б я і набываў, то мне здаецца, без гэтага дынамічнага острова, а гэта які 13, мне здаецца. Не, 14 таксама ёсць. Не прошка. Так. Але мне не падабаецца ён. Я не ведаю, я хочу прям, каб адчуваць, што ў цябе ў руке, ось, ведаеш, як мужик. Вешч. Рэч. Так. А як табе, ты ж паставіў сабе iOS 16? Так, я паставіў сабе. Мне здаецца, што зараз же весь TikTok амаль што забіт тым, як выразаюць аб'екты, дадаюць іх там у сторыс. Топ-5 фішак для iPhone на iOS 16. Так. І вось мне гэта не зразумела, таму што функцыя цікавая, але вось у ёй толькі маркеталагічны сэнс, таму што я не бачу... стыкеры, канешне, але ведаеш што? Я просто не карыстаюсь стыкерамі ніколі. А ты не зможаш, бо на XR гэта не падтрымліваецца. Што іменно? Ось ты не можаш выдаліць аб'ект, та перайсці ў іншую прыладу. Можаш, я так рабіў. Рабіў? Конечно. А чаму я не магу? Таму што у цябе рукі з дупы. Пайшоў струк. Ось, а я, калі я яго паставіў, я адразу такі, pay later, ці працуеш ты, а яго ўвогуле зараз немає, такі, добра, пачакаем. Але я не ведаю, ён будзе працаваць у Літве ці не? Не будзе. Таму што, мне здаецца, ён зараз будзе працаваць толькі ў Амерыцы ці ў Канадзе. І то як бета?
Ну і то як бета. Ну, ведаеш, яны ж заўсёды, яны ж там яшчэ дадалі функцыю таго, што ты можаш праз спутнік сувязацца з дапамогай. Але ж гэта прошка, мне здаецца, толькі. Так, і яшчэ гэта працуе толькі і ў Амерыцы ці ў Канадзе. Яны запусцілі некалькі спутнікаў. Цікавая функцыя, было б вельмі добра, каб гэта пачало працаваць амаль што на ўсіх айфонах і, ну, гэта такое зручнае, так. Таму што калі ты пойдзеш у паход, там, напрыклад, куды-небудзь ці ў краму. Я недзе страціўся. У Мінску выйдзеш такі, Не, слухай, цябе затрымалі, і ты такі... ты збяжаў? Так, так, пра затрыманне гэта твая тэма. Цяпер уж, так. Мне яшчэ вельмі спадабаліся новыя Apple Watch, якія там... Ультра? Ну, да, ці ультра, ці якія яны. Я не ведаю, навошта, каму? Ну, я разумею, што гэта трэба там якім-небудзь дайверам. Чаму мне спадабалось? Таму што вось наконец-таки яны зрабілі нешта, што адрозніваецца ад стандартных Apple Watch. Таму што ніколі не было, ну, вось мы з першых Apple Watch мы маем вось адзін дызайн, які на ўсе Apple Watch. Там выйшлі, напрыклад, там не Special Edition, як они называліся, як XR, вось выходил iPhone, вось у іх выходила более танная модель Apple Watch, не памятаю, як она называется. Струк яго ведаю. Ну, за струк яго ведаю. І цікава, наконец-таки яны зрабілі іншы дызайн, але колькі яны каштуюць, гэта, ну... Ну, колькі? 300 евро? Так, але ж яны гэта ўсё робяць па працэсам, каб яны падыходзілі для армій. Арміі ЗША, арміі Еўразвяза і так далей. Мне здаецца, што яны проста накіраваліся на госзакупкі, каб іх набылі. Таму яны дадалі прыладу, якая, ну, глядзіць за тваім цыклам авуляцыі? Не, гэта на новых Apple Watch, не тых, гэта не на Pro-версіі. Не, гэта на звычайных ёсць. На новай... Ну, яны дадалі тэрмометр проста. 8-я? Так. Так. Яны, акрамя гэтага, вось у гэтую тытанавую версію, якая ўся такая крэпкая, у ёй можна плаваць. Па-першае, то, што з імі можна пагружацца на 50 метраў, гэта... 100. Ці на 100. Гэта хлусня, таму што прафесійныя гадзільнікі, якія вось выкарыстоўваюцца дайверамі, яны на 100 метрах не працуюць. І там ёсць вельмі шмат гаворак аб тым, што трэба вельмі плаўна пагружацца. Вельмі плаўна сплываць. І ты толькі некаторы час можаш прабыць на гэтай глыбіні. Каб паказаць рыбкам, які ты модны. Ну, канешне. Таму гэта неяк хлусня. Я не ведаю, увогуле умныя гадзіннікі, гэта... Пакуль для мяне гэта нічога, ну... Слухай, у меня тут валяюцца Apple Watch, і... якія ты падарваў сваёй жанчыне, яна імі не карыстаецца. Якая яна імі не карыстаецца, і я імі таксама не карыстаюсь. Ну, мне здаецца, Apple Watch гэта рэч такая, ведаеш, ты яе набываеш, носіш яе там месяц, плюс-мінус, потым забіваеш на 3 месяцы, потым зноў знаходзіш іх і зноў носіш. Вельмі зручна карыстацца аплатай праз Apple Watch, таму што там ёсць Apple Pay, і вось гэта вельмі зручна. Ты можаш забыць мабільнік, напрыклад, у машыне і пайсці і там за рахунак заплаціць праз Apple Watch. Гэта зручна. Ну, гэта так, але... Ну... Добра імі карыстацца, напрыклад, у спортзале, таму што я, калі хаджу ў спортзал, я беру гэты Apple Watch, і яны добра распазнаюць твае трэніроўкі. Ты мусіш пампаваць цягліцы, а не сядзець у сваіх Apple Watch. Ну, конечно, так. Калі ты бачыш свой пульс, ты бачыш, колькі часу ты страціў на гэтай трэніроўцы і так далей. Навошта табе гэта ўсё? Ну, таму што я не ведаю, як колькі ты, робіш, я попадаю ў прастрацыю, калі я пачынаю займацца ў спортзале, таму што я нічога не бачу, у мяне ідзе нейкі серыял, ці ідзе падкаст, «Цёмны лёс», напрыклад. Слухайце новы выпуск «Цёмнага лёса». Не занеслі. Не занеслі. А трэба было, я хочу заўважыць. Лекс. Вось, і я ў гэтай прастрацыі нічога не заўважаю. І тады вось мне вось гэтае апавяшчэнне, якія прыходзяць... Таму што ты ходзіш да спортзалу адзін, мне здаецца. Так. Табе трэба хтосьці, хто будзе хадзіць з табой. На мне незручна, калі хто-небудзь са мной размаўляе. Ну вось я, напрыклад, стаю на бегавую дарожку і на ёй там гадзіну праваджу. Мне за гэтую гадзіну мне не трэба ні з кім размаўляць, мне не трэба нічога. Мне трэба вось каб шоу падкаст. Ад сябе не ўбяжыш. Я па гэтаму сплю ў слухаўках. Кожны дзень.
У меня есть слухаўкі для сна. Каб галасы ў галаве замоўклі? Не, просто я вельмі звык з тым, што я сплю пад падкасты. Гэта пачалося дзесьці ў 2010 годзе. Я просто пачаў спаць пад радыё Ці, і пасля гэтага я просто заўсёды сплю пад падкаст. У меня есть пул падкасту для сна. Ой, не ведаю, я так не можу. Ну, каб я заснуў, мне трэба, каб ввогуле нічога не было, каб было вельмі цемна, каб нічога не гучала, каб пустата, ведаеш? Калі я знахажусь у вёсцы, напрыклад, у сябе на дачы, калі там настолькі цёмна, што ноччу ты не разумееш, калі ты маргаеш. Таму што настолькі цемра, што вось такое мне падабаецца, і вось у такім пляне я магу спаць у цішыні. Калі вось яна такая прыродная. Калі я ў горадзе, ты ж ведаеш то, што ў мяне насупраць майго дома знаходзіцца пажарная частка. І я кожныя 15 хвілін уночы чую, не тут пажарная частка, а яшчэ шпіталь з хуткай дапамогай. Я кожныя 15 хвілін чую сірэны. І мне ніхера не зручна спаць без слухавак. Гэта ў мяне ўсё ціха. Пачалі за iOS, скончылі за сон. Першы гікаўскі. Всем прывітанне, сябры, першы гікаўскі на сувязі ў кожным падкасты прыёмнікі. Хацем нагадаць, што у нас ёсць цудоўны тэлеграм-канал, куды вы можете падпісацца з лепшымі навінамі ў гэтай гульне. Кіно, серыялы, гульні, тэхналогіі, ўсё ёсць. Таксама далучайцесь да нас у твітары, твітары, як вам зручна. Пашыруйце сярод сваіх сяброў, бацькоў, катоў. Хацім вам нагадаць, што яшчэ можна дадаць адзнакі да нашага падкасту, напісаць каментар. У новым каментарыі на Apple падкастах нам пажадалі, каб мы ўсё ж такі зачынілі ўсе апытальнікі на скелігі. Як у цябе з гэтым? Прабачце, што? Вельмі доўгі час мне яшчэ да скелігі. Ты яшчэ туды не папаў. Я толькі скончыў, мне здаецца, я скончыў місію з баронам. Я захаваў барона. Ты з тых людзей, якія ўсе квесты праходзяць? Так. Я ўсе пытальнікі, вось, ведаеш, гэтае лайно, калі ты бяжыш на якісьці далёкі пытальнік, ты такі, там вельмі добры скарб будзе. А там якая-небудзь істота, якая на... Так. А там на 10 узроўняў яна больш цябе, ты такі, добра, да відзення. У Breath of the Wild такая ж тэма, што ты прыходзіш куды-небудзь, там якая-небудзь здаравенная пачвара, ты яе паўгадзіны махаеш, забіваеш яе, даходзіш да сундука, адчыняеш скрынку, а там проста стрэлы. Ты можаш атрымаць 5 стрэл. Ну так, ты можаш атрымаць 5 стрэл. Так. Яшчэ ў цябе есть 5 стрэл. Гэтым, канешне, Зельда мне вельмі падабаецца. Ну што, калі началі Зельды, то тут у Nintendo выпусцілі трэйлер другой Зельды. Так, і цікава тое, што яна вельмі шмат часу назвалася проста як Breath of the Wild 2. Да, ну там ці сіквел к Breath of the Wild, зараз яна называецца Tears of the Kingdom, слёзы каралеўства. Выйдзе 12 траўня 2023 года, то бок яе адклалі. Мне здаецца, хутчэй за Геншин. Ну, мне здаецца так. Я вельмі чакаю, таму што Геншин паглядзіць на гэтую Зельду і выпусціць нейкі DLC, дзе яны зноў дададуць што-небудзь з Зельды. Я вельмі чакаю, і калі даже яна выйдзе не на Nintendo Switch, а там услоўным якім-небудзь Wii U? Не, Nintendo Switch Pro ці Nintendo Switch 2. Не, слухай, мне здаецца, яны нічога не пакажуць такога. Ну, мабыць, але за Nintendo гэта было заўважна, то, што яны так ужо рабілі, напрыклад, з DS і 3DS. То бок не з DS і 3DS, а яны з 3DS і New 3DS XL. У іх былі гульні, якія вельмі неверагодна гуляліся на новай, а на старой яно ўсё тармазіла, лагала і так далей. Тады я набуду сябе просто новую Nintendo Switch і буду гуляць. Гэтую прадасі? Ну і няхай ляжыць. Мне здаецца, гэта зрада. Чаму? Не ведаю. Як можна? Прадаць Nintendo Switch? Так. Не, яна няхай ляжыць, я яго сваёй дзяўчынкі аддам, няхай гуляю ў Animal Crossing. Марио. Ты ў Марио, то. Так. Слухай, я нават трэйлер яго не глядзеў. Но мне так не цікава Зельда. У трэйлеры показалі такі момант цікавы. Там ёсць адзін кадр, дзе незразумела, Лінк ці гэта, ці Зельда. І ў мяне была такая ідэя, што ў новай часткі яны дадуць магчымасць гуляць нам таксама і за Зельду. Як у Genshin Impact! А яшчэ ёй валасы завязалі па-іншаму.
каб не анімировать іх. І мне здаецца, што яны просто возьмуць усе анімацыі Лінка і просто накінуць іх на мадэльку Зельды. Можа быць, чаму не? Чаму не? І яна там вырашыць з самого пачатку абрэзаць валасы ўвогуле, там зрабіць як у Лінка, там твар перарабіць як у Лінка, і добра будзе. І ты можаш гуляць за Лінка ці за Лінка. Была ж гульня, дзе было адразу 4 Лінка. Не, так гэта ж мультиплеер. Не. Там было 4 Лінка. Ты гуляў адразу за 4 Лінкаў. Навошта? Ну, там была такая тэма. Зараз жа ўжо людзі даведаліся і дагадаліся аб тым, што новым злодзеем будзе Ганандорф. Калі хтосьці не разумее гісторыю Зельды, растлумачу. Ганан — гэта галоўны злодзей. І Ганан — гэта такая бажественная частка. То бок, гэта такая істота, з якой заўсёды борацца Лінк. А Ганандорф — гэта яго чалавечае аблічча. І здаецца, што новым гэтым злодзеем будзе Ганандорф, таму што такое уже было. І мне цікава, ці завезуць яны сюжэт, таму што Зельда заўсёды, ведаеш, яна чаргавалася. У іх у адной Зельдзе амаль што не было сюжэта, у іншай Зельдзе быў сюжэт. І там толькі сюжэт. Так. Ты набываеш гульню і глядзіш 20 гадзін сюжэта. Да. Як гэта быў ад Remedy гульня, якая напалову... Усе? Не, напалову была серыялам. Heavy Rain? Не, Heavy Rain гэта... Гэта не Remedy. Так. Я не памятаю, як яна да контрола выходила, гэта быў эксклюзив для Xbox. Alone in the Dark? Не, ты ўсё не ў Remedy мецеш. Alone in the Dark гэта Remedy. Ну, мабыць, але... Там, дзе ты з ліхтаркам ходзіш. Нет, гэта Alan Wake. Alan Wake гэта Remedy. Ну ты допі. Та я не памятаю. Вось, тады, ну што, ты будзеш гуляць у новую Зельду? Ты старую калі-небудзь пройдзеш, пачнем з гэтага. Навошта? У мяне ёсць Ведьмар. Тарадай. Зельда цудоўная. Яна цудоўная, так. Я з табой цалкам згодзін. Я ў яе згуляў, мне здаецца, гадзін 10. Я ў яе убіў. Ну я там гадзін 500 згубіў. Яна цудоўная, так. Але я не ведаю, чаму яна мяне, не чапае. Таму што трэба любіць шукаць нешта ў адчыненым міры. Мне вельмі падабаецца Genshin Impact. Ну... Але я не ведаю, чаму мне не зашла Зельда. Усе механікі адныя ж тыя. Мабыць, таму што ты з усімі механікамі азнаёміўся праз Genshin, і для цябе ўжо другі раз не цікава. Таму што калі ка мне трапіла Зельда ў рукі, гэта было просто, ведаеш, гэта было адкрыцце. Я памятаю, што я набыў сябе Nintendo Switch, і мне тады трэба было з Менску ехаць у Магілёў на маршрутцы. Мне было 3 гадзіны, і гэтыя 3 гадзіны пралецелі за хвіліну. Таму што я пачаў гуляць у Зельду, у мяне просто, ведаеш, у мяне твар абвіс, челюсть просто отвисла до пола, і я такі, так можна было? Не, усе не ведаю, мне першыя разы, я ў Зельду спрабаваў 2 разы пачынаць гуляць. Першы раз, калі я пачынаў гуляць, я такі, Genshin, ну добра. Я не хочу сказаць, што Зельда гэта калька на Genshin Impact. Зразумела, што гэта наадварот, но першы я азнаёміўся з Genshin. Але ведаеш што, я дасіх упэўнены ў тым, што вось, напрыклад, калі ты увогуле не гуляеш у гульні, не зацікаўлены імі, Зельда гэта лепшы уваход у гульні, каб проста паспрабаваць нешта новае. Mario Odyssey. Гэта калі тебе падабаюцца платформеры. Просто так, Mario Odyssey таксама вельмі добрая гульня, каб увайсці ў гульні Nintendo і ў цэлым увайсці ў гульні. А Зельда гэта нешта такое... Зельда гэта нешта такое масіўнае, што табе трэба вось просто... Мне здаецца, што кожны, хто зацікаўлены просто гульнявай індустрыяй, вот цалкам відеагульнямі, як мастацтвам, ён должен паспрабаваць Зельду Breath of the Wild просто каб зразумець, што гэта за такое, што гэта за махіна, таму што яна можа цябе не спадабацца, але ўсё роўна яна заставе нейкія такія вось эмоцыі ў цябе, якія вось будуць цалкам унікальныя. Гэта вось ведаеш, як Animal Crossing таксама. Ты глядзіш на Animal Crossing і гэта ж гульня для дзяцей. Так. Але калі ты пачынаеш гуляць у Animal Crossing, з табой нешта такое здарываецца, што ты такі, я хачу гуляць толькі ў Animal Crossing. І вось зараз ты не гуляеш у Animal Crossing, я ведаю, я таксама зараз просто не гуляю у Animal Crossing, але ў цябе наступіць яшчэ той час, калі ты ў яго звернешся, і ты не будзеш разумець, чаму ты увесь гэты час не гуляў у Animal Crossing. Я ведаю, гэта у мяне ўжо было і не адзін раз. Я памятаю, калі я на яго забіў, мне здаецца, на месяц, я яго не гуляў, потым я зайшоў, і мне здаецца, яшчэ на тыдзень я знік у ім.
Таму што гэта ідэальная гульня для адпачынку, гэта першае, а другое гэта ідэальны тамагочы. Пачалося, мы зноў піарым Nintendo. Нам зараз зноў закідаюць кавалкі лайна за гэта. Таму што трэба гуляць на PC! Не, слухай, мне здаецца, што вось калі ў цябе ёсць ПК, табе трэба набываць Nintendo Switch. Гэта іншы экспірыенс. Табе не падаруе гэты экспірыенс які-небудзь PlayStation ці Xbox. Калі ў цябе ёсць Xbox ці PlayStation, табе таксама трэба набываць Nintendo. Але калі ў цябе ёсць Xbox, то табе не трэба набываць ПК, бо гэта адно і тое ж. Ну, амаль што. Калі ў цябе ёсць і плойка, цябе не трэба набываць ПК. Так. Вогуле, когда вось такая паўнавартая кансоль. Мабыць, я нешта проста не разумею, таму што, мабыць, ёсць нейкі эксклюзіў на ПК, якія не ведаю проста. І вось з-за якога трэба было б набыць ПК. Я не ведаю, мне здаецца толькі якая-небудзь Dota 2. Ну, кіберкатлетная Ну розная штука. так, гэта зразумела. Ну, але... Ці Battlefield, ну, опять-таки... Battlefield ёсць. Ну, кіберкатлетная штука, якую просто больш зручна гуляць на клавамышы. Але вось калі табе даць твой Xbox контроллер, то ў батлу... Ну, так. Хочаш са мной у батлу пагуляць? Вельмі падабаецца батла, кстати. Я ўжо вельмі шмат часу не Слухай, я памятаю, калі в Origin трэцюю батлу, мне здаецца, раздавалі бескаштоўна. Я ее забраў, я такі, ну, трэба паспрабаваць. Яна ў мяне шла, мне здаецца, на 20 FPS-ах. Але такі, гэта так цудоўна, гэта так цікава, good experience. Мне вельмі не хапае гулень зараз у маім жыцці. Так. Я чамусьці не пачынаю зараз гуляць, таму што, ну, зараз опять пачнецца, метагікі, яны зноў не гуляюць, размаўляюць пра гульні, бла-бла-бла. Першае, ідзіце ў дупу. Другое, я вельмі шмат часу аддаваў для AAA гулень. Розных. Там, напрыклад, я калісьці гуляў кожны год там у новы Assassin's Creed, таму што мне не падабаецца Assassin's Creed, але гэта AAA гульня, і трэба паглядзець, што яны выпусцілі. І ў мяне зараз пачаўся некалькі месяцаў таму пачалась такая тэма, што я пачаў гуляць у індзі, у гульні розных. І мяне зацікавіла, таму што я зараз бачу, што я вельмі вот такі аграменны пласт я просто страціў. Таму што у цябе была паўнавартая кансоль. Так. І вось зараз на Nintendo Switch для гэтага існуе Nintendo. Nintendo Switch гэта лепшая кансоль для новых гулень. Так. Каб нешта паспрабаваць ці пагуляць у нешта, што цябе вельмі падабаецца. Там, напрыклад, я перапрайшоў на Nintendo Switch Baldur's Gate. І мне вельмі падабаецца Baldur's Gate, я калісьці гуляў яго на PC. Мне вельмі падабаецца Neverwinter Nights, я таксама прайшоў яго на PC вельмі шмат разоў. І калі ён у мяне з'явіўся на Nintendo Switch, я пачаў, ведаеш, яшчэ одно такое прахаждзенне, але у мяне не было мэты дапрайсці яго до канца. У мяне было мэта вось зноў дакрануцца да любімай гульні. Слухай, мне здаецца, я з Nintendo Switch паспрабаваў тыя гульні, якія я не мог сабе дазволіць на ПК. Напрыклад? Diablo 3. Ну так. Я яго першы раз прайшоў на Xbox 360. Ну, я паспрабаваў, бо ў мяне мэта я ўвогуле ні разу не гуляў у Diablo 3 на ПК. Я таксама. Таму што, ну, просто вось так, як і Overwatch. Я ніколі не гуляў у Overwatch на ПК. Я таксама. Але мы гулялі ў яго на Nintendo Switch. Так? Ну, цудоўна. Таму, калі вам не падабаюцца гульні, але хочацца дакрануцца, паспрабаваць, набывайце сабе Nintendo Switch. Набывайце сабе якой-небудзь Animal Crossing, набывайце сабе Зельду. Набывайце нават бэушны лайт. Так, гэта лепшае. Зараз ён каштуе каля 150 еўра. Но гэта тут ён каштуе столькі. Мы не ведаем, колькі ён каштуе ў Беларусі. Так. Але гэта не такой жорсткі ўваход, як, напрыклад, набываць сабе PlayStation 5 і пытацца праз PlayStation дакрануцца да нейкіх гульняў. Калі вам спадабаецца, тады можна далей набыць і PlayStation 5. Мне здаецца, гэта вельмі добры падарунак гадоў так на 15. Мне здаецца, гэта добры падарунак, колькі б цябе гадоў не было. Ну так, але калі б мне было 15, мне падаравалі Nintendo Switch, я просто звар'яцеў. Так. Таму што гэта лепшае было б для мяне. Гэта лепшае, але з-за таго, што бацькі не атрымліваюць столькі грошай, каб набываць гульні па 70 еўра. Ну, тарычка ёсць заўсёды. Ёсць тарычка. Асабіста ў Беларусі, мне здаецца, на куферы там шмат чаго будзе. Так. Што, выйшаў тызер-трэйлер новай русалачкі ад Disney? Багата чаго выйшаў. Так. Ад Disney? Але вось тызер ад русалачкі ён навёў неверагодна шмат хайпу, таму што русалачка
спойлеры чорная, і гэта выклікала шмат незадавальненняў, таму што за першыя 24 гадзіны трэйлер атрымаў 1 000 000 дызлайкаў. Я не разумею, чаму. Я магу блытаць, там каля 7,5 мільёна праглядаў зараз і 1 000 000 дызлайкаў. Чаму? Таму што людзям не падабаецца, калі ты памятаеш, напрыклад, калі выхадзіў рэмейк Мулан. Мулан таксама нікому не спадабаўся, таму што з Мулан выкрэслілі ўсё. Там выкрэслілі Мушу, выкрэслілі песні. З гэтага з добрай сказкі зрабілі ваеннае кіно і так далей. З «Русалачкі» просто людзі дацягваюцца да твайго дзяцінства. Таму што яна цемнашкурая. Ну вось з гэтым я не не разумею. Мне здаецца, яна больш за гэтага. Але ты заўважыў той хайп, які пачаўся ў тыктоку. Я зараз выкажу свае думкі на гэты конт. У тыктоку пачалі масава з'яўляцца відэа, дзе цемнаскурыя дзеці, дзяўчынкі глядзяць «Русалачку» і такі, яна такая, як і я. Ну, гэта выкарыстанне, мне здаецца. Мне здаецца, што гэта піар-кампанія Disney. Так, хутчэй за ўсё, але ведаеш, чым больш яно будзе ў інфаполе, тым больш яно заробіць, мне здаецца. Калі б яно прайшло, ну, яны выпусцілі трэйлер, і ён бы там набраў, не ведаю, 100 000 дызлайкаў, ну яго б ніхто б не заўважыў. Не было б такога, што прям, ох, Арэль, яна цемнашкурая. А я не памятаю, вось трэйлеры казалі, што гэта Арэль. Ну там же зразумела, мне здаецца. Хачу зрабіць камінг-аут, я не глядзеў гэты трэйлер. Ну просто мне здаецца, вдруг яны выкарысталі іншую русалачку. Бо русалачка гэта, гэта від. я не ведаю. І наколькі я памятаю, то у мультсерыяле былі цемнашкурыя русалкі. Я не так добра памятаю серыял, таму што я заўсёды чакаў Чыпа і Дэйла, а вось русалачка мне ніколі не падабалася. Гэта вельмі дзіўна, таму што калі б не было такога хайпу, яго б ніхто не заўважыў, але і зрабілі дипфейк, то што яе выбілі. А там же яшчэ была навіна пра тое, што ў Кітаі распрацоўваюць праграмную прыладу па адбельванню цемнаскурых. Таксама вельмі цікава, таму што ідзе ты, Disney, дзе твае ўсе гэта? Як гэты фільм будзе выхадзіць у Кітаі, калі ён там трапіць пад забарону? Я не кажу, што яны яксьці фільм марнуюць, але нават невядома яшчэ, як ён выйдзе, якім ён будзе. Можа, там будзе вельмі цікавы сюжэт, вельмі добры графло, вельмі мне добры... здаецца, што гэта проста яшчэ адзін рэмейк ад... Ну, гэта зразумела, гэта як Дамбо якое-небудзь, ці штосьці ў гэтым родзе. Як Кароль Леў выхадзіў таксама, які Кароль Леў адразу навёў неверагодна шмат хайпу, яго там 72 мільёна праглядаў на трэйлера было, а потым ён з'явіўся ў кінотэатрах, схадзілі на яго людзі, ён там зарабіў, нармальна грошай зарабіў, але ён не стаў культавым як мультфільм, усе пра яго забылі, зараз ён ляжыць проста на сервісе Disney+, ты яго можаш паглядзець, але, ведаеш, што... Я яго нават не глядзеў. Не глядзеў? Не. Да мне і ўвогуле, мне і мультсерыял не падабаецца. Ці што ён не кепскі? Ну вось, можа тое ж самае выйдзе з русалачкай. Мабыць. Ніхто не ведае. Там можа на адзін трэйлер усе, прабачце, дрочаць, а ён выйдзе лайно. А русалачку нам закідалі, і ён выйдзе добрым. Гэта тое, што зараз адбываецца з Валодаром Персцёнкаў, які не такі ўжо я зараз не разумею, як да яго адносіцца. Ён мне як бы і падабаецца, а з другога боку я такі, Мне хочацца даць гэтаму серыялу крыху раскачацца. Ну так. Вось тое ж самае трэба сказаць пра русалачку. Яго трэба дачакацца проста і паглядзець, што з ім будзе. Таму што мне здаецца, што гэта проста будзе фільм для Disney+, на які ніхто не зверне ніякай павагі. І ён проста пройдзе куды-небудзь, і пра яго усе забудуць. Цікавая навіна для тых, хто хоча пачытаць доўгую мангу. Усе выпускі One Piece з'ядналі ў адну кнігу на 21 000 сторонок. Цікава тое, што іх нельга прачытаць. Так. Таму што яе пераплёт, ён не гнецца, ты першыя старонкі можаш адчыніць, а потым уже ніяк. Так. Гэта вельмі добрая рэч для чалавека, які займаецца калекцыяніраваннем і просто, ведаеш, просто цалкам полку паставіць. Ты глядзеў One Piece увогуле? Я не глядзеў One Piece, я яго чытаў, але чытаў не цалкам, таму што ў нейкі час мне просто задзюбаўся яго чытаць. У мяне зараз сябра, ён глядзіць One Piece, ён зараз там на 600 серыі, яму падабаецца, ён кажа, што добра, як Наруто там, напрыклад. Я не можу, мне не дападобы ўсе гэтыя анімэ. Напрыклад, мне ніколі не падабаўся Наруто, мне ніколі не падабаўся One Piece, мне ніколі не падабаўся Бліч,
Вось ведаеш гэтыя Таму што не іссякай, мне здаецца, што ты глядзіш адзін іссякай. Хелсінг. Ну окей, Хелсінг, што это яшчэ? маё любімае аніме летні час. Евангеліон. Ой, слухай, таксама не падабаецца. Не Евангеліон, не гэты, як яго Резеру ці яксці, ой, не Резеру, не Макрас, а Зерату ці яксці было. Я не ведаю такого. Таксама меха аніме. Окей. Вот. Яшчэ одно меха аніме, якое існуе. Не, ну слухай, гэта аніме, мне здаецца, яно зараз у большасці людзей яно на ўзроўні культавага стаіць. Ну, мабыць. Я просто не зусім разумею меха. Мне падабаецца Макрас, таму што ён такі, гэта незвычайнае меха аніме, таму што там меха займае, ну там на 10-м пляне. А One Piece гэта тое аніме, за якім не трэба сачыць і не трэба яго глядзець. Гэта ідэальны серыял, каб уключыць яго на фон, і ён там нешта размаўляе цябе, і ты там аднім вокам сочыш за сюжэтам, і цябе добра. Я не ведаю, я не могу такіх глядзець. Мне вельмі цяжка глядзець аніме, якія расцягваюць там на 5 мільярдаў серый, і ты так, такі... манга выходзіць з 97-го года, і яна выходзіць да сіх. Гэта жах. Яна ж весе 16 кілаграм, важыш. 16 кілаграм. Так. Гэта просто... І пачытаў, і цагліцы напампаваў. У аўтобусе такое пачытаць, а? Свайму псіхолагу заўсёды раю кнігі, і такі, я вам што-небудзь набуду ей гэтую мангу, аташлю ў Польшчу. Слухай, тут Paramount плануе зачыніць свой онлайн-кінатэатр Showtime, які зняў лепшы для мяне серыял Californication ці што, і Showtime здымаў вельмі шмат усяго, напрыклад, Dexter, напрыклад, Shameless, і ён такі даволі такі вядомы. І увесь контент яны аб'яднаюць у адзін сервіс. Ну, давай так, гэта ўсё чуткі на дадзены момант. Таму што зараз... А хіба ўжо не пацвердзілі здзелку? Яшчэ не бачу навіну, каб гэта пацвердзілі, але ці заўважаеш ты, што зараз вельмі шмат онлайн-сервісаў ідуць да таго, каб аб'ядноўвацца, таму што вельмі шмат падпісачных сервісаў. У адзін мега-сервіс. Мегазорд. Ну, вось мне здаецца, што YouTube усё ж такі зможа дамовіцца і прадаваць гэтыя серыялы праз сваю платформу. У нас з'явіцца яшчэ одна пляцоўка. Ну, на одну пляцоўку пры гэтым будзе менш. Ну так. Таму што гэта ўсё сольецца на Paramount, і будзе выхадзіць нейкі Южны парк з Californication разам, і будзе... А не, Южны парк — это Comedy Central, гэта іншае. Таму што, ну, Paramount Comedy, Comedy Central. Ну так, там іх шмат. Вось, цікава, як яны дамовяцца, таму што вельмі шмат праектаў, вельмі ранняя стадія зараз іх перамоў ідзе. Пра планы зачыніць Showtime стала вядома праз месяц пасля таго, як кампанія пачала прадаваць з'яднаную падпіску, якую ўваходзіць контент і Showtime, і Paramount. Ну вось, мабыць, зараз здарацца так, што будзе на адзін сервіс менш, але мне цікава, што будзе з тымі серыяламі, якія зараз здымае Showtime. Ці зачыняць іх, ці яны просто перайдуць пад Paramount неяк. Мне здаецца, правы перайдуць на Paramount, і яны будуць далей выходзіць. Але па якасці не ведаю, ці яксці паўлияе гэта. Paramount пакуль яшчэ, мне здаецца, нічога кепскага не тварылі. Ты памятаеш што-небудзь? Не. Я ўвогуле зараз па башке катаю, я не памятаю тыя серыялы, якія здымаў Paramount, але вельмі шмат серыялаў, якія здымаў Showtime, я памятаю, таму што ў іх ёсць такія мега-гіганты для мяне, таму што я вось калісьці за гэтым усім сачыў. Яны здымалі, ну так, лайно было Сонік. Слухай, вось Соніку заўсёды неяк не везе з гэтым усім, таму што апошнія гульні пра Соніка кепскія. Ну, там гэта гісторыя з гэтым Аглі Сонікам. Не, ну слухай, Paramount знялі Interstellar. Ну ладно, пытанне ў него. Кросны бацька, Топ Ган першы, Форест Гамп, да у іх шмат добрага кіно. Калі яны зробяць 1-2 лайняных, то гэта, ну... Не заўважыць. Так. З'явіцца яшчэ адзін сервіс, за які я не буду плаціць. Яшчэ адзін пірацкі контент, які буду я дзе-небудзь ужываць. Так. Я из сервісаў толькі Spotify мне, праз цябе аплачаны, і ўсё. Нават YouTube Premium, ну, гэта вельмі багата грошай. Не, я покупаю YouTube Premium, таму што я заўсёды гляджу YouTube на тэлевізары. Гэта рэклама, яна мяне проста ў магілу сведзе.
Асабіста, калі яны пачалі дадаваць до 10 рэклам перад відео. Слухай, так, яны ж зараз пачалі звар'яцелі ўвогуле. Тэставанне гэта 10 рэклам, мне здаецца, што яны просто вымушаюць цябе набыць гэты доўбаны YouTube Premium. Не, гэта просто YouTube ператвараецца ў тэлебачанне. Ну так, ведаеш, што у іх будуць зараз рэкламная паўза па 3 хвіліны. І міленіалы ўсё ж такі зрабілі тэлебачанне. Крама на канапе там. Слухай, вось мне здаецца, з'явіцца YouTube канал, таму што я калі жыў у Менске, у мяне знаёмы працаваў на тэлеканале Крама на дыване. Крама на канапе. Гэта ведаеш, як скарагаворка. Я ведаю, што ў іх было вельмі багата людзей, якія набывалі рознае лайно. Слухай, у майго лучшага сябра бабца ўвесь час набывае штосьці з крамы на канапе. Увесь час. І он прыходзіць да хаты і дае, і там якаясьці мега-ультра швабра шчотка. Такі, навошта? Ты палы нават не мыеш, навошта яно табе? Каб ты мне мыл, унучок. І ляпас па дубке. Слушай, тут Figma афіцыйна паведаміла аб здзелцы з Adobe. Я ведаю, што ты не разумееш, аб чым я размаўляю. Ведаеш, што я табе адкажу на гэтае пытанне? Што такое Figma? Не, шмат рэчэй, якія мы дадаем у навіны, я не разумею, што гэта і навошта яно існуе. Я такі, Figma — гэта праграмная прылада, якая існуе для распрацоўкі інтэрфейсаў. І не толькі інтэрфейсаў. Яе выкарыстоўвае вельмі шмат дызайнераў. Бліжэй за ўсё да Figma, напрыклад, якой-небудзь скетч, ці каб гэта было для сябе больш зразумела, гэта такі аналог фотошопа ці ілюстратара. Але фішка ў тым, што Figma вельмі мала важыць, гэта першае. Другое, у Figma вельмі цудоўны веб-інтэрфейс, то бок можна працаваць у браузеры і не пампуе нічога для гэтага. І трэцяе, што вельмі неверагодна ў Figma, гэта тое, што карыстацца ёй зручна не толькі дызайнеру, а, напрыклад, і распрацоўшчыку, які збірае гэты інтэрфейс Figma, гэта ўсё вельмі удобна усталюе сабе на комп, спамповае і далей пераносіць у праграмную прыладу. Так вось што цікава, Figma, калі зараз яна абвесціла, што яны за 20 мільярдаў прадаюцца Adobe, але за год да таго уладальнік Figma пісаў у Твітары, што галоўная мэта, якую дасцігнула Figma, гэта тое, што яна не Adobe. Зараз у Adobe ўсё не вельмі добра у справах, таму што... Але Figma яны набудуць. Цэны на акцыі іх упалі зараз, і яны адчуваюць канкурэнцыю з старонкі Figma, і здаецца, што толькі з-за гэтага яны іх набылі. Трэба сказаць, што прадукцыя Adobe, яна у апошні час, яна лайно, таму што існуюць багі, якія... Вось я вельмі шмат карыстаюся After Effects, і ёсць нейкія багі, дзе я, напрыклад, захожу на форум і бачу, што гэты баг быў заведзен дзесьці ў 2004 годзе, і ён да сіх існуе. Калі ты карыстаешся, напрыклад, Adobe Audition, у яго есть такія звар'яцелыя багі, ты на іх глядзіш, і тебе просто дурна становіцца. Таму што ёсць эфекты, напрыклад, якія прымяняюцца не к усёй аўдыёстужкі, а толькі к часткі. І ты не разумееш чаму. І гэта заўсёды расійская рулетка, калі ты... Можа, хто-небудзь з нашых слухачоў табе адкажа на гэта пытанне? Мабыць, і так, але ёсць такая праблема. Я не карыстаюсь Figma, але вельмі шмат людзей побач са мной карыстаюцца ёй, і я у Твітары злавіў тое, што людзі не рады гэтай навіне, таму што усё, да чаго дакранаецца Adobe, ператвараецца ў лайно у апошні час. Ператвараецца ў Photoshop. Ну так. Цікава, канешне, да чаго гэта прывядзе, і, мабыць, зараз Figma расквітнее і будзе, ведаеш, як Беларусь. Вось. Паглядзім, час пакажа, але зараз я не ўпэўнены ў тым, што гэта добра. Тут для аматараў Blade Runner добрая навіна. Ну як добрая, я б не сказаў. Amazon працуе над працягам Blade Runner 2049. Гэта ўжо афіцыйная з'ява. Ён будзе ў фармаце серыяла. Та будзе мець назву Blade Runner 2099. Яшчэ 50 год прайшло. Так, з таго моманту. Мне вельмі падабаецца Blade Runner арыгінальны, мне вельмі падабаецца Blade Runner 2049. І я не чакаю гэты серыял, таму што гэта Amazon. Я ад Амазона чакаю толькі з новую колу часу. Мы толькі казалі про тое, што куладару персцёнку не трэба так ставіцца так жорстка, як ставяцца людзі, але для мяне было б лепш, каб ніхто не чапаў Blade Runner далей і ўсё гэта. Далей першай часткі?
Да, далей першай часткі вось, але здымае яго Рыдлі Скотт зняў першага блэйдранера, але тое, што здымаю апошні час Рыдлі Скотт, лепш бы ён не здымаў, таму што ёсць васпітаныя воўкамі, якія, ну проста гэта жах, гэта не серыял, гэта нельга глядзець. Рылі, ён жа, мне здаецца, быў на Оскар, не? Ну, мабыць, за якія-небудзь эфекты ці за нешта іншае. Ён выглядае вельмі добра, але па сюжэту гэта типікал Рыдлі Скотт. Гэта мы размаўляем пра Бога, у нас шмат адсылак да Бібліі і так далей, і так далей, і так далей. Ну, слухай, тут шоуранерам выступае нейкая Сіла Луіза, якая рабіла серыял для Apple TV+. Так, Шанін Гералдсон назваўся. Так, і ён мае рэйтынг 81% у гледачоў. Так, таму што у Амазона зараз хапае грошай, каб набываць такіх добрых прадюсерах. Я не ведаю, чаго чакаць, таму што мне вось хтосьці кідаў нам у каменты мем з тым, што Амазон ператвароны ў смерць прыходзіць у кожную дзверы, кожны раз там вельмі шмат крыві. І вось зараз ён дайшоў да блэйдранера, таму што я ўсё яшчэ не магу забыць колу часу. Таму што вось кола часа мяне ў самае сэрца раніла. Мне вельмі падабаюцца кнігі, шмат каму вельмі падабаюцца кнігі колы часу. І тое, што яны затварылі з гэтым серыялам, гэта, ведаеш, гэта плевок у душу для мяне. Ты глядзеў арыгінальны блэйдранер? Так, але я яго глядзеў, мне здаецца, год 5 назад. Мы калісьці на офісе у Кірыла, ты Кірыла ведаеш, глядзелі, там быў неверагодных памераў тэлевізор, і мы на ім глядзелі арыгінальнага блэйдранера, і я яшчэ раз адчуў тое, што гэта неверагоднае кіно, якое вось. Калі вось вам нечага сёння рабіць, паглядзіце блэйдранера. І вось такія мне фільмы не падабаюцца. Так, там ёсць добры экшн, усё, але яны такія зацягнутыя. Не, ён проста у сваім тэмпе. Гэта вось, у яго ён вельмі гэта як павольны такі. Як Дзюна, якога вось, 90-х года. Ну і новая Дзюна таксама. Гэта такі, ён павольны. Усё такое доўгае. І Рыдлі Скотт, вось у гэтага яго манера, ведаеш, вельмі доўгія планы. Так. І яно мне так не падабаецца. Хутчэй, будь ласка, хутчэй. Таму што ты дзіця новага прадакшану. Таму што ты прывык, што фільмы, яны проста як калбаса нарэзаны. Я памятаю, калі Оскар за монтаж атрымаў фільм пра Queen, як он там назваўся, я уже не памятаю. Байопік пра Queen з Рамі Малікам. Я ж яго глядзеў. І там на 1 хвіліну было 21 монтажны стык, калі яны там размаўлялі. Калі выключыць гук і проста глядзець відэастужку, тады ў цябе можа здарыцца прыступ эпілепсіі. Цудоўны фільм. Так, а у Рыдлі Скотта заўсёды было добра з монтажом. У яго не вельмі вялікі тэмп, гэта так. Але гэта з тых фільмаў, якія ты выключаеш, і ты можаш, ведаеш, проста атрымаць асалоду ад гэтага, таму што вось гэта мастацтва. Можа, проста пакуль я да гэтага не дарос. Проста не разумееце, проста мне трэба штосьці на ўзровень фарсажа, каб кожныя 5 хвілін машыны ў космос запускалі. Ну так. Цябе проста падабаецца развлекательны контент. Такое вось кіножвачка. Гэта не кепска. Ну, слухай, мне падабаецца, вось ты глядзеў, ну, «Паразіты» ты глядзеў, мне здаецца. Так. Ну, «Дастаць ножы». Не, вот гэтага цудоўны я вельмі шмат пра яго чуў, але цудоўны фільм. У мяне ў апошні час ёсць праблема з праглядам кіно. Вось як і з гульнямі. Я зараз чытаю кнігі, і з кнігамі пакуль праблем няма, таму што мне проста вельмі наскучыла глядзець кіно і серыялы, мне вельмі наскучыла гуляць у гульні, і зараз проста мне вось трэба патрабляць контент неяк іншым спосабам. Яшчэ вось, калі ты так кажаш, фільм трэба, каб ён быў такі павольны. Магу табе параіць, ось, мне здаецца, любая праца Уэса Андерса. Гэта вельмі добры рэжысёр, які зняў «Востраў поўнага месяца», «Беспадобны містер Фокс». Вось гэта ўсё, «Сабачы востраў» таксама. Гэта цудоўны мультфільм. Я пра містера Фокса глядзеў мультфільм. Ну вось. Вельмі добры рэжысёр, усё такое. Таксама ёсць навіны для аматараў Dragon Age.
Мне здаецца, аматары Dragon Age, калі з'яўляюцца навіны, іх просто перадзёргівае кожны раз, і такі, што яшчэ, бля? Нам інквізіцыі хапіла. Ну, я б вось яшчэ тое, што мне плюнула ў душу, гэта інквізіцыя, таму што мне вельмі падабаецца арыгінальны Dragon Age. Мне вельмі падабаецца. І пасля арыгінальнага Dragon Age я вельмі чакаў другую частку. Ты ведаеш, якім быў другі Dragon Age? Лайном? Ну, гэта не тое слова, гэта масакра, вось, яна самая. І цікава, што далей выйшла інквізіцыя, я такі, ну яны же зробяць падрыхтоўку, яны папрацуюць над памылкамі. Выходзі інквізіцыя, і інквізіцыя лайно на ўзроўні другога Dragon Age, якая там увогуле должна была быць MMORPG і так далей. Мне здаецца, што Dragon Age гэта вось адна гульня, і на іншае цябе не трэба звяртаць павагу. Ну так вось, выйдзе серыял. Аб гэтым нам распавёў Дэніэл Рахтман на сваім патрыёне. А серыял ад каго? Ад Netflix. Ад Netflix. Ну, зразумела, канешне. Ну, гэта... Деманы, геі та лесбіянкі. Ну да, ўсё тое, што з'явілася ў нынешнім Dragon Age. Я вось думаю пра серыялы Netflix па відэагульням. Мне спамінаецца тое, што яны зрабілі з Riot Games разам. Гэта Аркейн вельмі добры, цудоўна. Але Riot Games гэта не тыя, хто аддасць свой праект, ведаеш, просто на каб хто-небудзь што-небудзь зрабіў. Гэта просто, гэта іх вокладка, гэта галоўнае, што ў іх ёсць League of Legends. Ну так, мне здаецца, што BioWare яны просто не глядзяць на тое, што выходзіць, гэта будзе нешта на ўзроўні Halo, які выходзіць зараз. Ну там другі сезон зараз здымаецца. Быў першы. Слухай, там дупу мастера Чифа показывали. Ага. Нельга забываць аб тым, што ёсць цудоўны серыял, мультсерыял Аркейн па гульне, а яшчэ ёсць таксама серыял Дота, які таксама па гульне. Крывдр Цмока. Так, я памятаю. Я яго не глядзеў. Ну ён, я не ведаю, калі ў іх выйдзе добры мультсерыял, мне здаецца, гэта будзе мультсерыял. Ну, хотелось бы в это верить. Потому что яшчэ аднаго Хейла я не перажыву. Гэта будзе Dragon Age серыял звычайны, але там таксама будзе дупа мастера Чифа. Просто 25-м кадрам такая. Дупа шэраха стражу. Вось, ведаеш, у што бы я пагуляў на Nintendo Switch? Я бы пагуляў першы Dragon Age, таму што ён выхадзіў на Xbox 360, мне здаецца, што партыраваць яго на Nintendo Switch гэта ніякай праблемы. Калі б яна была, я б з вялікай асалодай пагуляў бы ў Dragon Age, я бы яе яшчэ раз перапрайшоў, таму што вось у мяне на адном узроўні першы Dragon Age, Neverwinter Nights, Baldur's Gate та іншыя гульні такого пляна. Ну, слухай, першы Dragon Age... я блытаю. Я хацеў параўняць яго з другім Divinity, бо ён ёсць на Nintendo Switch, і ён ідзе вельмі добра. Ну так, я не гуляў у Divinity на Nintendo Switch, я ўвогуле ні ў адну Divinity не гуляў. Ну ось пагуляй, табе можа спадабацца. Можа і так. Калі табе падабаецца які-небудзь Neverwinter, ці... Гэта... Neverwinter, ведаеш што? Neverwinter гэта гульня майго дзяцінства. Таму што ў мяне была другая частка Diablo і быў Neverwinter Nights. І я заўсёды, калі быў выбар паміж першым і другім, я заўсёды выбіраў Neverwinter Nights, таму што там быў ролеплей, там было вельмі цікава. І я памятаю, што там, ведаеш, там можна дзённік весці. І я заўсёды гэты дзённік вёў. І я заўсёды адыгрываў, і мне вельмі падабалось. Там было вельмі незвычайна, можна было строіць білды, там, ну вось, як гульня, канешне, па сістэме Dungeons & Dragons гэта нешта неверагоднае. Да сіх. Вось колькі часу прайшло, была другая частка гульні, то бок Neverwinter Nights 2, і яна таксама была добрая, і Obsidian стварылі. Але першую частку Neverwinter для мяне яшчэ пакуль што нічога не праплюнула. Вось, напрыклад, Obsidian выпусцілі Pillars of Eternity, якую-то я таксама прайшоў. Яна мне таксама спадабалася, але ўсё яшчэ не Neverwinter Nights. Вось гэта праблема і, напрыклад, з Dragon Age, таму што не з'явілась пакуль што гульні ад тых жа BioWare, якая бы пераплюнула, таму што я пазнаёміўся адразу з Neverwinter Nights, з Dragon Age, а пасля пазнаёміўся з Mass Effect. Гэта усе гульні, якія былі распрацаваны BioWare. То ў тым часе і Neverwinter Nights, і Baldur's Gate. Адно не праплёввае другое, таму што я не так люблю касмаопера, канешне, але
тое што яны сатварылі ў першым Dragon Age, гэта ведаеш, гэта просто канцэнтраваная асалода ад тых гулін, якія яны раней выпускалі ва ўселенных. Усё і адразу. Я не разумею, як яны могуць гэта пераплюнуць. Ну вось моя першая гульня, ось у меня две першыя гульні, гэта Neverwinter Nights і Loki. Ось я адразу пачаў з гэтых. З такога. Потым усялякія Sacred. Ось таксама было. Я Sacred таксама гуляў, але он мне не выкліківае столькі эмоцый. Ну ось, а зараз я такія гульні гуляць не магу. Ну ось, а апошняе з такога гэта было Divinity Origin Sun. Original Sin. Ты зразумеў. Ну вось, і яна мне спадабалась. Я такі, вельмі багата варыятыўнасці. Я такога вельмі давно не бачыў у гульнях. Але серыял, мне здаецца, што будзе лайно. Я не ведаю, слухай, я нічога не хачу казаць пра Netflix, бо ў іх раз на раз. У іх ёсць цудоўны... Таксама руская рулетка. Так, у іх ёсць цудоўны любоў смерта роботы. У іх ёсць цудоўны Аркейн. У іх ёсць цудоўныя дзіўныя справы. Але лайна ў іх таксама вельмі шмат. Той жа, нават за прыкладам далека хадзіць не трэба. Першы сезон любоў смерта роботы, та другі сезон любоў смерта. Ну, гэта розны ўзровень. Не, тут, конечно, ніяк не аспрэчыць гэтым. Паглядзім, як будзе. Я ўвогуле, я перастаў яксьці пабуджаць гэта адчуццё чакання, ведаеш, тое, што вось, гэта выйдзе вельмі добрая гульня, вельмі добрая гульня. Трэба ўсё глядзець. Калі гэта серыял, глядзі пасля там таго, як выйдзе 5 эпізодаў ці яшчэ некалькі. Калі гэта гульня, пачакай, пакуль выйдзе патч першага дня. Патч першага дня хаця бы. Так, напрыклад, той же самы зараз Кіберпанк, які абагнаў большасць гульні. Ён, мне здаецца, нават Steam Deck абагнаў па продажам у Steam. Ну, гэта ўзровень. Як мы і казалі раней, тое, што яго чакае лёс No Man's Sky. Тое, што і адразу атрымалася лайно, а потым з часам яны дадалі патчы, усё гэтае, і ўсё. Гульня зноў востребавана. І зноў набываюць. Гэта ж цуд. Яшчэ ёсць і мультсерыял па Кіберпанку таксама вельмі добрыя водгукі зараз ловіць. Слухай, да, яны ж выйшлі ў тренды Твиттера. Я сёння бачыў, і нешта неверагоднае. Я чакаю, калі які-небудзь Анібел зробяць субтытры для беларускай мовы, і я яго хачу паглядзець. Вожык мілагучна, ну, камон. Трэба рабіць анімэ. Давай дамовімся на наступны выпуск з табой паглядзець яго і абсудзім. Потому что столькі хайпу, столькі... Слухай, там 10 серый, я ізі. Ну, добра, давай, дамовіліся. Вялікі дзякуй за тое, што паслухалі. З вами быў першы гікаўскі. Я ўжо не ведаю, які гэта быў выпуск. Хацім вам нагадаць пра неверагодны тэлеграм-канал, пра тое, што вы можете заставіць водгукі, пра тое, што ў нас ёсць твиттеры, на якія вы можете падпісацца, вы можете параіць гэты выпуск каму-небудзь, вы можете параіць нашы твиттеры каму-небудзь. Ці яшчэ-небудзь. Яшчэ. Ось, слухай, вельмі добрая парада. Калі каго няма ў твиттеры, рэгіструйтесь. Там вельмі цудоўна. Там вельмі шмат беларускамоўных нашых сяброў увогуле. А мы ж беланацкі усе як сябры. Усе адной крыві. Браты. Так. То калі вас няма, вельмі раю. Там вельмі цудоўна, вельмі цікава, вельмі смешненька. Таксама не забывайце далучацца да нас на тых пляцоўках, на якіх вам зручна слухаць наш падкаст. Пломбір, будь ласка, пакуль помаўчы. Дзякуй. Таксама падабайкі, адзнакі. Ты ўжо все сказаў. Я праўтыкаў. Райце, пашэруйце сярод сяброў, бацькоў та катоў. Да відзення.